Дарагія беларусы, я выходжу. Такімі былі апошнія словы Рамана Бандарэнкі. Ён выйшаў, каб абараніць нашыя сімвалы, каб спыніць гвалт і беззаконне ў краіне, каб мы з вами змаглі жыць у свабоднай Беларусі. Раману быў толькі 31 год. Ён ахвяраваў сваім жыццём дзеля нас з вами. Ён стаў беларускім героем, як і Вітольд Ашурак, Алесь Пушкін, ваяры палка Каліноўскага і іншыя многія беларусы. З 20 -го году ў Беларусі як мінімум 18 чалавек былі забітыя або закатаваныя рэжымам. І мы павінны зрабіць усё, каб іх ахвяры не былі дарэмныя. Мы павінны выходзіць, як наказаў нам Раман. Мы павінны выходзіць, пакуль не будуць вызвалены ўсе палітвязні, пакуль не будуць пакараныя ўсе злачынцы. Мы павінны выходзіць, пакуль мы не вернем сябе, нашу краіну. Я ведаю, што часам прыходзіць стомленасць, і я ведаю, як гэта, калі апускаюцца рукі. Але мы не маем права спыняцца. Мы не маем права падвесці Рамана, падвесці ўсіх палітвязняў, якія разлічваюць на нас. Беларусы ўнутры краіны зараз не маюць голасу, і таму мы з вами павінны быць іхнім голасам. Мы павінны выходзіць, уключаючы ў тым ліку за іх. Хутка будзе чарговая спецаперацыя пад назвай «Выбары». Мэта гэтых безвыбараў — перагарнуць старонку, заставіць нас здацца, забыцца. Але мы павінны зрабіць усё, каб гэтага не здарылася. Дзякую вам за тое, што вы захоўваеце адзінства, за тое, што вы падтрымліваеце адно аднаго, за то, што вы сёння тут. За тое, што вы пішаце лісты, ахвяруеце палітвязням, нягледзячы на тое, што вы самі ў цяжкім стане. Дзякуй, што размаўляеце па-беларуску і мацоўваеце нашу ідэнтычнасць. Дзякуй вялікі дапамогі за тое, што вы ладзіце акцыі салідарнасці кожную нядзелю. Дзякуй Літве за тое, што вы працягваеце прымаць беларусаў, за тое, што вы звярнуліся ў Гаагу, у Міжнародны крымінальны суд. Дзякуй усім журналістам, ініцыятывам, якія дапамагаюць рэпрэсаваным, а таксама дапамагаюць збіраць доказы злачынстваў рэжыму. Я ўпэўненая, што і забойцы Рамана Бандарэнкі будуць таксама пакараныя. Сёння мы тут не толькі каб памянуць Рамана, а паказаць, што яго ідэі працягваюць жыць. І пакуль ёсць людзі, якія працягваюць змагацца, пакуль ёсць людзі, якія падтрымліваюць адзін аднаго, ёсць людзі, якія знаходзяць у сябе сілы выходзіць, гэта значыць, што наша барацьба не спынілась. Дзякуй, што сёння вы тут, і дзякуй, што працягваеце выходзіць. Жыве Беларусь! Знай, не время умирать молодым. Давай еще с тобой постоим. Расскажешь о планах на жизнь. Чай свежий заварю и вернусь. Запомним этот день наизусть. Я скоро, ты только дыши, живи. Все не бессмысленно, мамиными мыслями, слезами в темноте живи. Осенними листьями, поиском истины, рисунками на стене живи. Моими молитвами, сердцами открытыми в тысячах глаз живи. Мечтами и песнями, смелыми, честными, в каждом из нас живи. Знай, мы остановились с тобой, полшага, но уже за чертой. Прощаться ты не спеши. Рома, мы выходим. Бесконечно тянется тоска. В изумрудном бархатном закате, будто в нем скорбящая черта, будто кто-то сотворил из пятен, будто она ждет и тянет руки, освещая нимбом каждый шаг. Бондаренко, Рома, Роман свои же муки небу передал вместо бумаг. Мы таких закатов, будто сталью, никогда еще не видели вживую. Ты вселил надежду свою далью, ты вселил луч солнца, аллилуйя. Царствие небесное, герой, мы благодарим тебя за смелость. Ты прости, кто не вступил в тот бой, трусость иногда окаменелость. Для кого-то ты являлся братом, кто-то рисовал тебя, мой друг, кто-то проклинал ОМОНа матом, только ты один создал нам круг. Ты объединил нас одним словом, Царствие небесное, герой. 25:03 мы громом. Мы выходим, Рома, мы с тобой. Так жадаў адкінуць смутак, светлы розум зберагчы, і сабе дапамагчы, і сабе дапамагчы. Свет пазбавіць ад пакутаў, запаліць ліхтар уначы, і табе дапамагчы, і табе дапамагчы. Гэта ранішняе сонца разганяе чорны дым, робіць усё такім магчымым, робіць сэрца залатым, чымсьці годным напаўняе людзей. А потым знікае ў цень, а потым знікае ў цень. Штогод мы збіраемся у гэты дзень, каб успомніць такога выдатнага сына Беларусі Рамана Бондарэнка. Вось, і зараз мы праспяваем такую песню, якая была напісана на вершы Юлія Таўбіна і якую якраз от сёння можна выконваць смела, таму што гэта песня на вершы рэпрэсаванага паэта і тое, што адбываецца зараз, сапраўдныя рэпрэсіі. Ты помнишь, помнишь, безумоўна, і тую ноч, і той настрой, што панаваў над намі роўна, і над табой, і нада мной. Дроты дрыжалі пераборам, аб нечым дзіўны месяц сніў, і рысы даўняга сабора так чотка млелі ў вышыні. Нечутна шамацела лісце, сякалі зоры срэбраніць. У тую ноч мы пакляліся жыць і любіць, любіць і жыць. І мы жылі, і мы любілі, і неслі прагу і любоў. Часы дзяціных сноў ідылі да нас не вернуцца ізноў. Жыццё далей нас весці стане на. Наполнить новых песен дум. І мужняй сталасці жаданні на нас спачатку пакладуць, а ўжо не вернецца ніколі ні тая ноч, ні той настрой, што панаваў тады над намі і над табой, і нада мной, што панаваў тады над намі і над табой, і нада мной. Кветка ўночы закрыта, кветка ўночы забыта, кветка свае летуцені хавае пялёсткаў адзенне. Глядзіце на кветку ўночы, пакуль не прытомяцца вочы. Аддайце вы ёй пацалунак, яна вам ад смерці ратунак, што ведама ёй не адкажа, куды нам ісці, не падкажа і бездапаможна в маўчанні, як людзі в апошнім каханні. Едины с народом и живя по законам, победив этих тварей, что позорят мундир, этот бой ваш оценит весь народ Беларуси, всех героев наградам, а погибших почтим, всех героев наградам, всех убитых почтим. Памяць пра Рамана жыве ў сэрцах беларусаў, як і яго апошнія словы. Я выхожу памяти Романа Бондаренко. Меня забили возле дома. Гуляю там, живу, хожу. Слова мои сильнее грома. Сограждане, я выхожу. Толпа ОМОНовцев галдящих. Удары, брань, в крови лежу. И шепот губ кровоточащих. Сограждане, я выхожу. Те, кто срывает флаг свободы, увы, но по делам сужу. Шакута, Басков, вы уроды! Сограждане, я выхожу. Отпели, душу проводите. С небес на вас, друзья, гляжу. Прощайте и меня простите. Последний путь я выхожу. Памяти Романа Бондаренко. Жыве вечна! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Беларусь!